які сам може пайсці наперад і прыняць удзел у атацы, як рабіў гэта ў мінулым сезоне. Вось, добра, Лисакович пайшоў направо аддаў. Кому там аддаваць, што там рабіць? Выдатна Казаков пробівае! Вельмі цудоўны Константин Казаков. Резкая атака! Одна передача! І удар лезь не в одно! Канані не в один дотик! Мяч трапляє у правий бок брамы Євгена Абрамовича, який вельмі важний гол. Хай він не тримався від початку зустрічі, хай не тримався близький крих, хай не трималися, як казав Сергій Кузьмініч, ось гэта контроль мяча і високий пресинг на початку зустрічі. Але ось один з моментів, здається, Константин Казаков становится найлепшим бомбардиром команды. Ну, я маю на увазі, принаймні, у апошніх зустрічах. У минулому двобої з Нафтаном ён забіў напрыканцы першага тайма на 40-й хвіліне, зараз крыху пазней у кампенсаваны час, але крумкачы вядуць, Яцкевич зараз атрымлівае мяч, выходзіць сам на сам з Абрамовичем, ці удасться яму панесці гол, і Александр Яцкевич 2-0! Крумкачы! Гол прямо футбольного профессионала Александр Яцкевич! Это герой матча минулого сезона, шанс задовольненным, коли команда гуляла у Бересті, Суперслуха. Александр Яцкевич не забивал кольки гол, але провел там мяч вельмі важный. Яцкевич забил в этом сезоне один раз, его другий мяч Яцкевича в этом сезоне. Як грамотно, як письменно пройшов этот футболист, не спешался побивать, пройшов Браткара Абрамовича и провел мяч о пустую браму. Кто мог поверить, что напрыканцы гэтага тайма будзе лік 2-0 на карысць Крумкачоў? Гэта неверагодна.